Мужчин, жанчин, тих, хто віддав своє життя за свободну Білорусь, землю поїть, я на роді. Сок зерна нам на хліб, справцю у нашу силу, віру у волі нашу гасу. Ми з железа, ми со сталі, нас ховали у Это сапраўды великий день. 105 годов сапраўдные патриоты Беларуси обвестили об незалежности нашей краины. Краина удельничает у войне супрать Украине. Не белорусский народ, який выступая супрать этой войны. А ведь что можем сделать? Мы повинны допомагать политвязням. Кожный из вас може адресно допомагати. Гэта вельми не сорамна за гэта. Мы павінны думаць пра людзей, якія сёння у вельми цяжкую дзяржаўнасць. Больш за 100 годзе таму нашы продкі пажадалі мець сваю ўласную дзяржаву, самім вырашаць свой лёс. На жаль, у геапалітычных віхрах першай сусветнай вайны